Так, я вас вітаю, сябры, што мне АБС сёння яна ніяк не хоча працаваць, таму сёння вось такім чынам буду з вами зноў размаўляць. У нас заўсёды ёсць такая пляцовачка, дзе я просто іду на таран, што называецца, і пачынаю весці стрым, таму што, ну, насправдзе тут збіраемся, зараз я чакаю, так, зараз дам спасыланне, дзе я ёсць. Мне здаецца, яшчэ старая ідзе трансляцыя, таму я вас чакаю, так. Зараз я дам спасыланне па сваіх суполках. Так, я трохі... Юлечка, вітаю. На жаль, ОБС сёння яна не хоча са мной сябраваць, таму я зноў таранам іду у прамы эфір, каб мяне потым не звінавачвалі ў тым, што я сабе раблю ролікі праз нейкія праграмулькі, таму ўсё як ёсць, нарэшце. Артем, вітаю. Артем, так, бачила все, читала все, але коли ви будете додавати мені ще якісь підсказки в чаті, я буду вам дуже вдячна за це. Тому що я знаю, що ви людина інформована, все знаєте, і тому, коли ви мені будете, ну, такі маленькі підказки казати, я буду дуже вдячна за це. Дякую. Андрій Новак, бачу, вітаю. Юлечка, так, зараз, я кажу, гэта такая для мяне пляцоўка, ну, калі ўсё дрэнна, я іду сюды, потому што эфір ужыць, гэта не першы раз, калі у нас вось такія тэхнічныя праблемы, таму мы ведаем, як іх вырашоўваць і будзем рабіць усё для таго, каб выходзіць у эфір і распавядаць пра тое, што адбываецца. Трошкі пазбіраемся, пачакаю сваіх сяброў. Вось, таму што... Олексій Купцов, вітаю, друже. Дуже рада бачити. Трошки збираємося, сьогодні обмірковуємо білоруські події, українські події. І є інформація вельми важлива, яку б я хотіла донести. І тому я трошки почекаю. Я сьогодні зробила в ОБС пригожу музику, пригожу картинку. І у мене все там, ну, нібито работало, працювало, пробачте. Але я її запускаю, вона на мене свариться, що їй щось не подобається. Мабуть, я її там трошки, ну, десь підкрутила, що вона не хоче працювати зі мною. Але я ведаю, що потім ми розберемося з цією ситуацією і не буде ніяких проблем. Так, я бачу, трансляція, ну, іде. Чат бачу, затримка не вельми велика. До речі, я собі купила новий пакет інтернету, він, ну, кажуть, вельми хуткасны, тому я спадзяюся, што я зараз сабе памахаю, пагляджу, колькі затрымачка ідзе, каб я ведала. Ну, 2-3 секунды гэта дапускаецца. Таму чат, я вами жыву. Мне не падабаецца слово чат, таму, мабыць, я буду называць сябры, таму што вы сёння са мной. Зараз трошки пазбіраемся, 5. Артем, коротше, Оленочка, сидимо до Дусіка на стрімі, Василь Інтерхунта, Фархат Олександр Безпала, Нестроводи почав ображати Інтерхунту. Артем, якщо ти пропонуєш почати з проблем, які в Україні, я трошки, мабуть, розповіду про гэта, каб люди ведали у Білорусі, що відбувається на землі, яка мені так само вельми дорогая, і про наших так сяброў, якія попали, ну, в вельми дрэнную гісторыю. На жаль, мені дуже важко спостерігати цю всю історію, чесно скажу. Так, ну що, яшчэ, мабуть, 2 хвилинки просто ми обміркуємо ні аб чим, а потім починаємо, тому що я так розумію, що усі знаходяться зараз і у других стрімах гэта важлівая інфармація, тому я на іх ніколі за гэта не абражаюсь. Я ведаю, што яны робяць добрыя справы і, ну, зараз ім трэба быць там. Таму тое, што яны сёння да мяне не прыйшлі, гэта не страшна. Хай жыве Беларусь. Жыві вечна. Дякую. Слава Україні. Героям слава, слава нації, смерть ворогам і Україну понад усе.
Це як мантра, ми з цим лягаємо, ми з цим починаємось. Так, я тады, мабыць, я бачу, што у YouTube у мяне ўсё недрэнна адбываецца. Я пайшла у свае маленечкія падсказкі, каб распавесці вам усё, што адбывалася за астатнія 24 гадзіны. І мы ведалі, чым жыве Беларусь. І нарэшце зараз яшчэ, я бачу, важлівая інфармацыя. Туды таксама пайшлі. Ну, добра, я тады пачынаю, тому што ўсе разбегліся, я бачу па стрымах, але ну, я таксама не магу час падабраць, таму што ўсе увечары, і я увечары, ну, так адбываецца, таму, ну, вы абірайце для сябе тое, што вы мяркуеце галоўным, а я ўжо буду з вами. Артур, вітаю. Вельмі прыемна бачыць. Распаўсюджвайце стрым, калі ласка, таму што мне здаецца, што проста ніхто не ведае. У мяне залетел стрым з ОБС, які я анансавала, таму я выйшла зараз у прамы эфір і буду ўжо вешчаць адсюль. Таму, сябры, прабачце зноў затык, ну, але гэта не страшна, мне здаецца. Нічога страшнага. Дзякуй, Юлечка, дзякуй. Так, сёння было, адбываліся падзеі, зараз абмяркоўваем. Зараз павяртаемся. Вы бачылі, я на аватарку паспела падчапіць нашага шэрага кота, таму што сёння прылецела інфармацыя, ну, на мой погляд, вельмі сумная, дрэнная. І як рэагаваць на гэта, насправді, я ведаю як. Трэба гучна замаўляць пра тое, што нас шэры кот сядзіць. І сядзець ён будзе яшчэ вельмі доўга. Вельмі доўга. Мы не чакалі, што яму такі тэрмін дадуць. Проста. Мне калі скінулі сёння інфармацыю, я захацела проста плакаць. Таму што так нельга. Ён працаваў. Ён рабіў тое, што зрабіў бы любы грамадзянін гэтай краіны. У Рэспублікі Беларусь. Ён рабіў тое, што раблю зараз я. Яго пасадзілі, прыйшла я. Калі са мной што-небудзь здарыцца, я ўпэўнена, прыходзьце 10 такіх, як я. І дабівайце гэтую ўладу тым, што мы грамадзяне сваёй краіны, і мы будзем бараніць яе незалежнасць. Падобаецца ім, падабаецца гэта, альбо не падабаецца. Гэта іх прыватныя праблемы. Колькі нас можна пужаць? Штрафы, тэрміны. Як мы павінны жыць, каб нам не давалі штрафы і тэрміны? Моўчкі сядзець увогуле? Як вы такім чынам будзеце здагадвацца, што адбываецца ў вашай краіне, калі людзі не будуць казаць, што ім не падабаецца і што трэба выпраўляць? Гэта паралельныя рэальнасці, мне здаецца, проста. Васылька Сокач, вітаю. Так, я зляцела першы раз, але зараз усё добра, і я ведаю, што затрымкі такой няма. Напішыце, калі ласка, гук, відэа, ну, як звычайна. 10-10, 1-1, каб я ведала, мабыць, трохи трэба дадаць альбо прыбавіць. Акція в підтримку. Так, Артем, я бачила, дуже вдячна. Зараз також будемо розповідати про це. Біля Львівської облради, так. Ось українці, вони не бояться виходять, а білоруси, на жаль. Я ведаю, що нас садять, нас штрафують. Ну, а як жити? Ну, пробачте, як жити? Тут живемо ми, наші батьки, наші діти. У мене, я сподіваюся, у будучині мої онуки. І що? У яких умовах? Артемчику, Єгомін, бачу тебе. Дякую, друже, що ти зайшов. Вітаю. Вітаю, сябри. Ну, бачите, збираємося трохи. Так, Лапотна Макшань пише. Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, долі вам бажаємо всім гуртом. Хай квітують, так, правильно, хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті. Дякую. Слава Україні, слава моїй рідненечки, країночки. Україні теж далеко, не всі сміливі. Я розумію, Миколайчик, пригоже ім'я. Олег Вилянський, вітаю, друже. Я розумію, що ніде, розумієте, я не веду ні водної країни у світі, де б можна було жити абсолютно безпечно. Ну, ані водної. Навіть у Канаді, де там крымінальныя абставіны, яны вельмі на нізкім узроўні,
Там, але ж там таксама адбываюцца падзеі, але разумееце, яны ж адбываюцца не з боку дзяржавы. І яны не накірованы на сваіх грамадзян. Я сёння слухала Сергея Ціхановскага. Зараз буду распавядаць, пра што ён казаў і як ён з свайго боку борацца з гэтай уладай. Я таксама прапаную яго падтрымаць, тому што ён запусціў, як заўсёды, Сергей Ціхановскі, ён заўсёды прапануе цікавыя рэчы. Таму подписывайтеся на канал «Страна для жизни», Беларусь 12 стоп, усё будзе добра. Мы падтрымваем, мы глядзім, чытаем, таму тут такое дело. Так, я звяртаюся. Так, ну, вось еўрапейская Беларусь уже дадала інфармацыі, але расійскай мовы чамусьці, ну, калі вам цікава, я расійскай, а калі не цікава, я пераклала, як я магу, і прачытала ўсё ж такі беларускай. Мабыць, з інтэрпрэтацыяй. Але гэта цытаваць трэба, таму што мне далі першую крыніцу, і я, як звычайна, апіраюся выключна на першыя крыніцы, якія дадаюць інфармацыю. Украдцы. Так, я не ведаю, калі я перамыкаю, напэўна, не. Олена, тобі на канал модери потрібні? Ведаєш, Артем, у світі останніх подій у мене є модери, їх я бачу, яны са мной тут, але калі ти хочеш атрымаць ключ, давай мы з тобой паразмаўляем у Telegram, і я думаю, што гэта не будзе праблемай, таму што так. Да рэчы, послухай, я ж у Артем, пробач, я просто думала, что я у ОБС, и я не могу тебе додать ключа. Вітаю одного з самих свідомих блогерів на каналі Хелен Мінська. Дякую. Скоро мне уже смеются мои сябры, что у меня одни синие ключики тут. Белорусский хлопец, вітаю. Вітаю, белорусский хлопец. Василь Гончаренко, вітаю, Україна обухів, вітаю. Я б дуже хотіла привітати вас з Тернополя, і я дуже сподіваюся, що я скоро це зможу зробити, але я не буду спойлерити. Боже, моя ж ти дівчинка, Юлечка, дякую тобі величезно, тому що покуль би я перекладала, це зайняло б у мене некоторий час. Юлечка, яна з нами тут, надала мені переклад ад Еўрапейскай Беларусі, тое, што яны напісалі. Блогер Шэры-Кот правядзе за кратамі 2 месяцы. Адвакату ўдалося сустрэцца з актывістамі Еўрапейскай Беларусі у ІЧУ Аршанскага района. Дмітрий Козлов, вядомы як відэаблогер Шэры-Кот, адбывае арышт за заклік да акцыі ў абарону незалежнасці, якая прайшла ў Мінску 7 снежня. За кратамі ён знаходзіцца з 25 снежня. 9 студзеня актывіст павінен быў выйсці на волю, але сябры, праваабаронцы і журналісты яго не дачакаліся. Доўгі час супрацоўнікі Аршанскага РАУС адмаўляліся дадаваць інфармацыю пра месцазнаходжанне блогера. Аднак, убачыўшы, што людзі не разыходзяцца, сказалі, што тэрмін арышту прадоўжаны на 15 сотняў. Сёння ўпершыню з моманту затрымання Дмітрия Козлова з ім удалося сустрэцца адвакату. Яна подтвердила, что активист атрымаў 15 сотняў арышту ужо за удзел у акцыі 8 снежня і паведаміла, што яго чакае яшчэ 30 сутак арышту згодна з пастановамі судоў, якія прайшлі ўжо падчас адбыцця пакарання. За якія менавіта правапарушэнні яны вынесеныя, пакуль невядома. Акрамя таго, 27 студзеня з Дмітра чакае яшчэ адзін адміністрацыйны працэс. Усе мы можам падтрымаць відэаблогера, даслаўшы яму ліст ці паштоўку на адрас індекс 211 030, город Орша, вуліца Энгельса, 19-25, Дмітрий Козлов. І я дадам, на жаль, зляцеў першы стрым, але я дадам сюды інфармацыю, якая стасуецца адрасу, на якой можна дасылаць свае паштоўкі і лісты да Дмітра. І я сёння глядзела стрым
у якім распавядалі актывісты, як яны астанні раз пыталіся яго сустрэць. Там сабралась амаль 30 чалавек. Мы глядзелі за гэтымі падзеямі, але у 20:45 ён павінен быў выйсці і не выйшаў. І хлопцы вельмі падрабязна распавядалі, калі я не памыляюся, Маслоўскага канал, я пагляджу, дзе я бачыла, таму што там вельмі добры каментар быў ад чалавека, які быў там, і ён быў разам з тымі, хто пытаўся яго выцягнуць. І такім чынам ён... Так, Мікалай Маслоўскі, зараз я, Юлечка, у Телеграм вам дадам ссылку на відэо, а вы не зможете... Не, я не вам, давайте я зараз у нашу суполку чалавеку, які ведае, што трэба рабіць. Калі ласка, распаўсюджвайце гэтае відэо, яно датычыцца таго, як пыталіся выцягнуць шэрага кота з турмы, з кратаў, але нічога ў іх не атрымалася па той простай прычыне, што адбываўся нейкі суд, у якім Зміцер удзела не прымаў, яго асудзілі, і ён прадоўжвае сядзець. І такім чынам зараз тэрмін за тэрмінам, зараз 60 сотняў ужо павядомлена, мы пра іх ведаем, гэта 2 месяцы ён будзе яшчэ адбываць свой тэрмін, і яшчэ адбываецца суд. Я ўпэўнена, што таксама там, яны проста так яго, мне здаецца, не адпусцяць. Таму я звяртаюся да вас, калі ласка, паглядзіце відэа Сергея Ціхановскага, я таксама даю спасыланне на яго. Ён распавядаў, што адбывалася, калі ён таксама адбываў свае сотні ў яго тэрмін. Яму слалі лісты, але ён іх не атрымваў, але яго падпісчыкі каналу напісалі звяртанне да галоўнага нашага чалавека, і яны прапанавалі гаранта Канстытуцыі адпавесці на некаторыя пытанні і таксама падпісаць зварот да гаранта Канстытуцыі наконт таго, што у нас людзі затрымваюцца абсалютна незаконна, яны адбываюць свой тэрмін абсалютна незаконна. Дарэчы, я ведаю, я распавядала ўжо, у мяне ёсць прыклад, калі за плошчу Каліноўскага, за прызыў на плошчу Каліноўскага, увага, у Менску афіцыйна плошча Каліноўскага не існуе, яна называецца Кастрычніцкая. Мы ідзем на Кастрычніцкую, але паміж сабой, паміж свядомых беларусаў, гэта плошча Каліноўскага. Гэта наша гістарычная назва гэтай плошчы, і яна будзе называцца так, калі мы гэтую ўладу папросім адысці на пенсію. За тое, што за прызыў на плошчу, якой не існуе, 50 базавых велічынь. Гэта амаль $700 штраф. Гэта наша прыватная гісторыя, я пра яе ведаю, я магу пра яе распавядаць. Таму тут вельмі такая сітуацыя дрэнная, таму што людзі ўвогуле атрымваюць тэрмін за тое, што яны абараняюць краіну. У мяне юрыдычная адукацыя, але я зараз сяджу моўчкі, я не хочу сядзець моўчкі, я буду дапамагаць, я зараз буду рабіць усё, што ад мяне залежыць. Я буду падпісваць, я буду пісаць, я буду звяртацца праз YouTube сваю старонку, праз YouTube канал, праз свае сацыяльныя сеткі, якія ў мяне ёсць. Я не буду сядзець моўчкі. Так, мне сёння нагадалі, што за гэта можна атрымаць, але, разумееце, можна ж і іншае атрымаць. Можна атрымаць новую краіну з новымі правіламі, з новымі людзьмі, з новай мовай. А чаму б і не? Але я супраць. Я хочу жыць у сваёй краіне, размаўляць мову, якая мне падабаецца, якую я люблю, яна з'яўляецца маёй роднай мовай.
Таму Крым 2.0 мне не патрэбен. І Саюз 2.0 я таксама не хачу. Таму я дзякую тым, хто мяне папярэджвае, але я як рабіла гэта, так і далей буду рабіць. Як выходзіла я з сваім сцягам, так і буду выходзіць далей. Таму што гэта мой родны сцяг, гэта моя сімволіка, яна каля сэрца, нават калі я проста адзягаю яго на плечы, ён побач са мной заўсёды. Так, што я сёння хацела вам распавесці? Я нагадваю, што зараз Павел Северынец, ён на волі, ён атрымаў яшчэ дадаткова 30 дняў да тых, што ён уже адбыў. Сергей Ціхановскі, ён зараз таксама на волі. І я спадзяюся, што яны і далей будуць знаходзіцца на волі, што мы паспеем зрабіць усё, што ад нас залежыць для таго, каб іх не павярнулі у тыя ўмовы, у якіх яны знаходзяцца. 15 сутак Сергей Ціхановскі павінен яшчэ, яму суд, яго асудзілі зноў. Не нервуйся, Алена. Я нервуюсь, Юля, таму што мяне бомбіць не ад таго, што я хвалюся перад камерай. Не. Мяне бомбіць ад таго, што людзі, якія проста рабілі сваю работу. Яны працавалі чэсна. Яны зараз звінавачаны за масавыя сабранні. Што такое масавае сабранне? Мы што там, крушылі нешта? Хоць адзін асколак знайшлі пасля нас АМАП? Што яны пасля нас? Мы урны перагарталі. Альбо што мы рабілі такое, што за бяспеку дзяржавы было страшна? Што апазіцыя зрабіла? Што шэры кот зрабіў? Прабачце, я з ім побач шла. Я зараз проста буду распавядаць. Ён побач са мной шоў, абвешаны тэхнікай, абвешаны з усіх старон. У яго ў руках такі трыног, спецыяльны пад фотоапарат. Да фотоапарата яшчэ прычэплен тэлефон, таму што ён ідзе ў прамым стрыме, ён і ў YouTube, і ў Facebook працуе. Чалавек ідзе з апаратурай. Проста і распавядае тое, што адбываецца. Таму мяне і бомбіць. Артем підписався на Ціхановського. Сергій Ціхановський – гэта таксама вельмі моцна людзіна, але я хочу зараз распавесці пра шэрага кота, і потым я звярнуся да Сергея Ціхановскага, таму што мы яго бачым, мы яго чуем, мы яго чытаем зараз. Акупацыя краіны, Юля, так. І, разумееце, акупацыя, яна зараз, мне здаецца, яшчэ проста не ў той жахлівай форме, у якой яна можа быць, калі мы гэта не будзем проста прыпыняць. Калі людзі не выходзілі, мы дакаціліся вось да такога. Але людзі пачалі выхадзіць, і мы пабачылі ва ўсёй красе, ва ўсёй прыгажосці, ва ўсіх фарбах, як гэтая ўлада да нас ставіцца. Нас абражаюць, нас абзываюць, людзей садзяць, людзям надаюць штрафы велічэзныя. Наступны крок які? З краіны не можна выязджаць? Альбо што? Наконт краіны зараз усе радуюцца, хлопаюць, апладуюць, што мы атрымалі без віз за 35 еўра. Я б так не апладавала, насправді. І зараз хацела б распавесці, чаму. Алексей Кірэў, вітаю вас, вельмі рада бачыць. Добрый вечар. Так, 24-го ў Воршы ехаць, ці не? Можа вызваліць кота? Алексей, мне здаецца, што яны яго зачынілі надоўга, каб усім дэманстратыўна, вы ведаеце, каб усім дадаць, гэта не урок. Не. Яны проста пытаюцца нас правучыць, і яны яму, гэта помста з іх боку, што ён распавядаў тое, што ім не падабаецца. Гэта помста у яскравым выглядзе ў сваім. Таму вызваляць яго трэба. Можа вызваліць, мне здаецца, не. Але ехаць трэба. 24-го, я не ведаю, трэба паглядзець, мабыць, калі гэта выхадны дзень, дык я паеду ў Воршу з вамі. Але зараз, дайце мне паўхвілінкі, я пагляджу. Гэта пятніца. Гледзячы ў пятніцу, мабыць, з работы я не ведаю. Я не буду абяцаць, але я зраблю ўсё, каб паспець у Воршу ў пятніцу ўвечары.
Калі ў мяне атрымаецца, калі там, ну, да Оршы таксама ехаць трэба не 1 гадзіну, таму паглядзім. Вось, я збегла з тэмы. Я пра шэрага ката, пра тое, што адбывалася на плошчы. Я кажу, я сваімі вачыма бачыла гэтага чалавека. Я чула, што ён кажа. Ён аніводнага мата не сказаў. Ён не паскардзіў нікаго, не пратроліў. Ён проста кажа, мне не падабаецца то, што адбываецца. Прахадзілі мірныя пратэсты супраць інтэграцыі Беларусі ў Расійскую Федэрацыю. Мы не хацім. За гэта ён зараз атрымаў. Ён адсядзеў у лістападзе, ён адсядзеў у снежні, зараз студзень ён зноў сядзіць, і мне здаецца, што ён яшчэ будзе сядзець і сядзець. 60 сотняў гэта, ну, амаль 2 месяцы. Ну, не амаль, гэта 2 месяцы. І яшчэ адзін суд папераду. Таму, на жаль, мы зараз трэба рабіць, пакуль ёсць мажлівасці, пішам, звяртаемся да ўлады. Няхай яны паясняць нам, чаму гэты чалавек зараз адбывае свой тэрмін. На якую стаццю? Нагадваю, стацця за масавыя мерапрыемствы. Яна пакаранне выключна ў тым выпадку, калі адбываюцца падзеі, якія дзейсна з абаронай звязаны. Калі небяспечна ў краіне. Але не было небяспечна, калі мы ішлі па плошчы. Аніводнага чалавека не зачапіла апазіцыя. Аніводнай машыны не прыпыніла. Нарэшце, я кажу, з нас все смяюцца з беларусаў, таму што мы самая культурная апазіцыя, якая стаіць на зялёным светлафоры, чакае, калі праедуць машыны і загарыцца для пешаходаў зялёны светлафор. Аніводнай бумажкі пасля сябе не аставілі. Хаця і палілі там трошкі, і рвалі. За што людзей садзяць? За тое, што Сергей Ціхановскі здымаў на плошчы, ён увогуле да кого амаль не падходзіў, ён толькі браў інтэрв'ю, ён нават не размаўляў ні з кім. Ён працаваў, ён рабіў свае блогі, ён рабіў тое, што ён рахуе, трэба рабіць у краіне для жыцця, каб можна было жыць, а не існаваць. І што атрымалі? 15 сотняў. І зараз зноў стае пытанне, яшчэ 15 сотняў. Таму Ціхановскага трэба падпісаць на канале «Страна для жизни». Калі ласка, сёння Сергей выпусціў ролик, я дадавала спасыланне у яго на канале. Пад апісаннем, у апісанні канала знізу ёсць звяртанне. Калі ласка, яго трэба раздрукаваць, падпісаць і адправіць яму альбо на пошту. Там усе умовы ёсць. Я, на жаль, сама яшчэ гэтага не зрабіла, таму што ў мяне няма часу, але я потым здыму, як я гэта раблю, і пакажу такім чынам, што я прыяднаюся да гэтай акцыі. Таму што пакуль мы да ўлады не звяртаемся, яна нас не чуе альбо чуе не тым вухам. Таму, калі ласка, прашу звярнуць увагу на канал Сергея, ён прапанаваў вось такую цудоўную ідэю. Усяслаў, вітаю. І мы павінны не толькі Сергею Ціхановскаму падпісаць такі ліст, а падпісаць яго яшчэ Зміцеру Козлову, пабачце. Слухайце, я ведаю, што ён шэры кот. І Зміцер. Караце кажучы, мы шэраму кату пішам такой самы ліст. І Павел Свіраніц, у яго сотні вісяць. І калі я не памыляюся, Юлечка, выправце мяне, калі я памыляюся, але Денису Урбановичу, здаецца, таксама суд вынес яшчэ 15 сотняў. Яны знаходзяцца зараз на волі, толькі у нас Зміцер сядзіць, але трэба ўсіх падтрымваць. За ўсіх крычаць, а не калі іх садзяць. Не толькі тады. Таму звяртайцеся на канал «Страна для жизни», звяртайцеся на канал «Шэракот», тэлеграм-каналы, усе суполкі, якія існуюць. Калі ласка, падпісвайцеся, вы будзеце у цэнтры увагі і будзеце ведаць, што адбываецца нарэшце у Беларусі. Прапанавала Польшча нам зараз транзіт нафты. Я трохі з'еду з тэмы нашых
палітвязняў, але я павярнуся ў канцы стрыма, абавязкова нагадаю, што адбываецца. Ось Сергей дуже хороший людина. Сергей, ён вельмі духом моцная людина. Чалавек, духом моцны чалавек. Вельмі. Я просто, ведаеце, я калі бачу такіх людзей, у мяне, я ганаруся імі вельмі. Я імі пішаюся, кажуць у краіне. Таму што гэта сапраўдныя людзі, якія душой і сэрцам за сваю краіну. Так, вось мне скинули зараз новую. Дмитрий Козлов. Так, я просто блытаю, але прабачце, я хвалююся, потому что я кажу, мне бомбит не от того, что я перед камерой сижу, а от того, что мне просто их вельмі жалко. И я могу опыниться в их стане. И я хочу, как бы, ну, калі такое со мной станется, как вы таксама гучно про это казали. Але я не хочу. Ну, прабачце, буду осторожничать. Павел Северинец, 2 месяца. Юлия написала. Павел Северинец, 2 месяца, ошалеть. Будем замежникаў трысці, акрамя іх такой бязмежжы, тут цяпер хіба няма каму спыніць. Юля, так, зараз сядзяць з намі у нашым гуртку украінцы, яны таксама слухаюць. Хлопцы, я вас вельмі прашу, дзяўчаткі, якія са мной прыватна размаўляюць, калі ласка, Беларусь зараз, гэта просто рэпрэсіі. Гэта 37 год. Я кажу, не трэба звяртацца да гісторыі, усё перад вачыма. Новыя аўтазакі, новая зброя, нам паказваюць, як міліцыянты праходзяць свае навучальныя усялякія рэчы. Гэта капец. Ты бачыш, як яны калбасяць, і ты, ну, так, на сябе гэта ўсё трошкі прыміраеш, і здаецца, што не выжыў бы, напэўна. Дзякую, Артем. Зміцер моцны. Ну, мы не ведаем, у Зміцера сітуацыя якая. Ну, калі паглядзіце стрым, а калі не паглядзіце, трохі распавяду, спойлер буду рабіць. Ён не атрымвае лісты. Ён атрымвае лісты выключна ты, якія не садзержаць палітычных усялякіх рэчай. Такім, то бок, ну, про палітыку нічога, ані слова, ані воднага. Тады такі ліст яму могуць аддаць. Сергей Ціхановскі распавядаў, што яму лісты аддалі, і мне здаецца, не ўсе лісты аддалі, выключна тады, калі ён выйшаў. Яму таксама лісты не давалі, пакуль ён адбываў свой тэрмін. Вось, і праблема ж з Зміцерам якая яшчэ велічэзная? Ён у нас адзіны. Яго няма, мы нават не можам перадаць праз радзімых людзей ні перадачкі, нічога. Хто ў Воршы? Калі ласка, заклікаю. Зараз нагадаю адрэсу. 211 030 Орша, Энгельса 1925, Зміцер Козлов. Маленькія перадачкі. Трэба зрабіць такія агульныя зараз паперы. Першае, гэта з інфармацыяй пра ІВС, таму што калі я надсылала лісты, я сутыкнулася з праблемай, што я не ведаю, дзе яны сядзяць. Судовага рашэння не знайсці, інфармацыі амаль у сетках няма, і таму вельмі складана было адпраўляць лісты. Мы адправілі толькі ў Менск, але зараз вось ёсць яшчэ Орша, і Гомель яшчэ трэба падчапіць. Дзякуй, Юлечка, велічэзная. Ну, кажуць, сінія ключыкі ў мяне будуць, але мне здаецца, чым больш гэта... Юля, калі ласка, калі вы рахуеце, што трэба тут інфармацыю дадаваць, дадавайце спакойна. З любых суполак, я думаю, што гэта нам толькі будзе дапамагаць. Я адкрыта, абсалютна. Мне нечага сараміцца, я не той чалавек, які будзе штосьці хаваць. Так, далей пойдзем. Што я пачала пра нафту расказваць. Павярнемся яшчэ да нашых блогераў, да нашых цудовых хлопцаў, якія зараз, да хлопца аднаго, буду выпраўляць сябе, няхай ён адбывае свой 15-сотневы тэрмін, і мы яго будзем даставаць. 24-го гэта яшчэ 10 дзён, капец. Еўропа.
Еўропа зараз усяляка будзе дапамагаць. Нам зрабілі, уже падпісалі дамоўленасці, што мы будзем за 35 еўра ездзіць. Зараз гэта коштуе 60, а калі не памыляюся, з лютага будзе каштаваць 80. Але потым у чэрвені будзе каштаваць 35. Ну, я не ведаю, што яны там, як яны дамаўляліся, але, ну, такая вось, яны скачуць. Што такое 35 еўра? Гэта невялічкія грошы, але 35 не 60, глядзіце, сям'я з 3 чалавек зараз каштуе зрабіць візы 180 еўра, а стане каштаваць 105. Клёва. Ёсць сэнс трохі пачакаць, ёсць. Беларусы зараз масава усе выязджаюць пакуль на заработкі. Хтосьці ўжо знік проста, ну, назаўсёды, мне здаецца, яны проста не павярнуцца ў гэтую краіну. Багата хто хоча выехаць. Я ведаю такіх людзей проста масава. Думкі адныя, трэба цікаць, але, ну, альбо баранім, альбо... Ну, я іншага пакуль не бачу шляху, я буду тут да астатняга часу знаходзіцца, пакуль я не зразумею, што ўсё, ну проста ўсё. Ну проста ўсё. Пакуль такога не адбылася, я тут, і я буду размаўляць з кім магу. На жаль, рулеткі сёння не адбудуцца, таму што АБС-ка зляцела. Але, ну, неяк, мабыць, пад запіс зраблю, калі атрымаецца у рулетку, таму што астатні стрым у рулеткі, ён атрымаўся, і ён добра зайшоў, і інтэрнэт не падводзіў. Нічога не ведаю, што сёння з АБС-кай сталася. Але, ну, так. Карацей кажучы, беларусы зараз пакідаюць краіну, і яны будуць гэта рабіць. Чаму? Таму што, ну, зарплатня. 200 еўра ў Беларусі гэта не зарплатня. 200, 300, хтосьці 400 атрымвае. Хто 400 атрымвае, гэта, ну, можна сказаць, што ён уже такі сярэдні клас. Ну, што такое 400 еўра? Для беларуса гэта не аб чым, таму што, ну, насправдзе, ну, ось украінцы глядзяць, у нас амаль цэны аднолькавыя. Я разумею, што у вас, мабыць, зарплатня менш за нашу, таму што у вас вайна ідзе, але, мне здаецца, у нас вайны няма, разумееце, і мы нафту купляем не за поўны кошт, і газ да нас ідзе не за поўны кошт. Разумееце? Тут трэба трохі суадносіць адно з другім. Вы купляеце, нарэшце, у іншых краінах, не ў расійскіх, але астатнія падзеі, канешне, не вельмі мне падабаецца, што адбываецца ў Украіне, але гэта такое, гэта ваши прыватныя рэчы, і, ну, я не палезу ў гэта. Я магу толькі абмеркаваць з таго, што я думаю. Выключна. Але дадаваць вам і раіць штосьці, не. Я не маю права, таму што я жыву ў іншай краіне. Европа не будет нам помогать, не против РФ, их политика, враг моего врага, друг мой. Так, Костюсь Калиновский, згодна з вами. Европа, яна заўсёды сябе так поводить. Калі кричаць, што Европа нам дапаможа, яна ніколі нам не дапамагала. Яны заўсёды рахавалі, што мы буферная зона. А крычыць заўсёды Польшча, таму што Польшча, яна, ну, у такім стане, калі ёсць за што хвалявацца насправдзе. Астатнія, да, дзе гэта і Беларусь? Вы што? Пакажыце ім мапу, яны не знойдуць, яны і ў Афрыцы будуць шукаць. І не знойдуць, насправдзе. Таму чакаць дапамогі, ведаеце, я 6 год я жыву штодзённымі навінамі Украіны. Ужо каму Еўропа, яна не проста дапамагаць павінна была. Яна ўжо патрэбна была абняць іх і сказаць: браты родныя, сябровачкі, мілыя, давайте до нас, прыяднайцеся, вось вам ваша незалежнасць, вось вам азброенне, бараніце краіну сваю. Што бачым? 6 год вайны мы бачым, яны самі бараняць сваю краіну. Так, дапамагаюць, але гэтая дапамога, яна была мацней, каб некаторыя разумныя разумелі, што адбываецца. Расія, яна не пакіне ні Украіну, і яна не будзе стаяць на месцы. Гэта імперскія амбіцыі, імперыя існуе толькі выключна тады, калі яна ваюе. Гэтую мантру мы спяваем уже 6 год, і не чуюць. У Менску выходзяць на плошчу людзі свядомыя, якія ведаюць, чым гэта закончыцца. Людзі нашыя, яны зараз адбываюць тэрміны. За што? Каб іх не убівалі. Разумееце, просто для мяне, што такое абараняць сваю краіну, тому што не хочу, каб мяне прыйшлі убіваць.
яны не прыйдуць сюды з інвестыцыямі, яны не прыйдуць сюды з прапановамі, яны нас знішчаць, нас, беларусаў, каб сюды прывесці сваіх ардынцаў, надаць тут пасады, щоб красці можна было, і на гэтым усё скончыцца. А незалежнасць Беларусы, тут надвае сказана, калі вы яе зноў атрымаць зможаце. І ўвогуле зможаце ли. Потому што паглядзіце, што адбываецца ў Крыму. Крымскія татары, каб іх не пасадзілі, каб над імі не гвалтавалі, каб іх не гвалтавалі, прабачце. Я ведаю сітуацыю ў Крыму, я размаўляю з рознымі людзьмі. Крымчан там амаль не засталося. Тых сапраўдных крымчан, якія кажуць, што Украіна гэта Крым, а Крым гэта Украіна, не. Они все выехали на мацерыковую часть, амаль усе. Засталося вельмі мала патрыётаў, і яны таксама в вельмі небяспечным стане, вельмі. Паглядзіце, пачытайце просто для сябе, што адбываецца з крымскімі татарамі, што з меджлісам адбываецца. У Расіі ён забаронены. А гэта каранныя людзі. Яны там нарадзіліся, там іх бацькі пахаваныя. То же самае будзе адбывацца з Менскам. То же самае будзе адбывацца з Оршай, Магілёвам, за ўсю Беларусю. Гэта пойдзе з усіх бакоў Беларусі. Проста. Беларусам альбо хто паспее выехаць, то будзе выязджаць, хто не паспее выехаць, ну, ён прыме расійскі паспорт. Калі вы гэтага хаціце, сядзіце далей дома. Я звяртаю зараз не да сваёй аўдыторыі, мая аўдыторыя, яна свядомая. Я спадзяюся, што ролікі, людзі, якія яшчэ думаюць, а стоіць альбо не стоіць, трэба. Я не закликаю на площадь, это ваше приватное дело. Вы хотите, вы выходите, не хотите, не уходите. Я не могу заставить. Але бараніць сваю краіну праз ролики, праз листы да людей, якія зараз у небяспецы. Размаўляйте, кажите. Европа по 35 гэта клёва. Гэта клёва. Беларусы, якія з галавой, якія умеюць працаваць, яны за гэтым скарыстуюцца. Прыйдзе час, і хто сюды прыедзе? Гастарбайтары. Сюды нармальныя людзі, свядомыя. Разумееце, калі навукоўцы выязджаюць, навукоўцы іх не прыязджаюць замяшчаць. Я штосьці не бачыла, што Крым зараз з нобелеўскімі лаўрэатамі пястрыў. Не. Таму я прашу вельмі, калі пабачыце стрым, тутэйшы шляхціч тут з намі. Так, Расія гэта вайна. Вячоркі ўсеславы, беларускамоўныя. Мы астанні раз сядзелі 3 гадзіны, і мы не ведалі, як нам прыпыніць стрым. У нас вельмі доўга шоў стрым, і мы размаўлялі. І мы б яшчэ, напэўна, размаўлялі, каб нам час дазваляў. Сергей, прабачце, я яшчэ некаторых людзей не ведаю, таму могу памыляцца. Сергей Грылович, да, гэта зразумела, што нічога добрага не будзе. Калі Беларусь стане заходнім краем, патрыётам нічога тлумачыць не трэба. Застаецца адно пытанне. Ці ёсць у ўладзе нашы? Мне здаецца, няма. Сергей, я тут хацела бы трошки, мабыць, паясніць сваю «Страна для жизни». Сергей, я падтрымліваю не выключна Зміцера. Вітаю. Я хацела б, мабыць, вы прапусцілі гэтую інфармацыю, але я зараз яе зноў скарыстаюся мажлівасцю і дадам. У вас таксама тэрмін. У Паўла Севярынца тэрмін. У Урбановича тэрмін. Боже, простите, молоды фронт. Денис Урбанович таксама тэрмін 15 сотняў. Нам трэба абараняць таксама і вас. Сергей, я даю спасыланне на ваш канал. Там у вас, я сёння глядзела ролик, ёсць звяртанне да нашага гаранта Конституцыі. Я ўсім кажу, ідзем да Сергея, «Страна для жизни», ён зараз тут. Подписываемся вось онлайн на яго канал. Там унизу под роликом у описании ёсць папер. Яго трэба подпісаць. Там распісана уся працэдура, як дадаць гэты ліст да Сергея. Мы баранім усіх. І Шэрага Кота, і Дениса Урбановича, і Паўла Севярынца, і Сергея Ціхановскага. Шэрага Кота трэба даставаць, Сергея Ціхановскага і хлопцаў трэба ратаваць, каб іх не пасадзілі. Не трэба чакаць, калі яны зноў там будуць адсіжваць гэты тэрмін несправядлівы, незаконны, просто, як юрыст кажу, незаконны. Нельга так рабіць.
гэта рэпрэсіі супраць собственнага народу, гэта геноцид свайго народу. Я гэта кажу нашаму гаранту Канстытуцыі. Канстытуцыя не працуе. Вы не надаеце гаранты. Калі вы не можете надаваць гаранты Канстытуцыі, калі ласка, дайце мажлівасць працаваць чалавеку, які можа надаць гаранты Канстытуцыі. Потому что калі не працуе Канстытуцыя, галоўны закон у краіне, ні адзін закон працаваць не будзе. І будуць сядзець вот такія суддзі з гатовымі паперамі і сотнямі, якія там уже прапісаны, выключна фаміліі будуць толькі ўпісваць. Я разумею, гэта вельмі прыемна, калі прыйшоў, зарплатку адсядзеў, падпісаў, усё прыгожа і цудоўна. Я нагадваю, сябры, нічога не застаецца просто так пакінутым. Нічога. Настане час, калі мы будзем да іх звяртацца, калі яны будуць адпавядаць за то, што яны робяць. Я ведаю, што зараз гэта адбываецца не выключна з гэтай гілкі. Я ведаю, што адбываецца ў працэсах з прадпрыемцамі. Я заўсёды абараняю прадпрыемцаў, у якіх здарылася бяда, і я гэтую кухню бачу, я ведаю яе. Давайте просто не будем допускать того, каб нас садзілі масава. Будем бараніць тых, хто ўжо атрымаў сотні, тых, хто яшчэ можа атрымаць сотні. Інфармацыя дадаецца. Тут Юлічка з намі, яна будзе дадаваць інфармацыю, таксама я буду распаўсюджваць інфармацыю. Тому, калі ласка, падтрымвайце, гуртуемся, тому што у нас няма больше шансу. Усё, 2020 праігрываем. Калі да ўлады не прыйдзе чалавек новы, все, гамон. Беларусі няма, не існуе. Бо ён сказаў, калі я стану зноў прэзідэнтам, калі мне дазволіць Пуцін, я падпішу усе угоды. Усе дарожныя карты будуць выконвацца на 100%. Гэтага чакаем? Я не чакаю. Няхай робяць, што хочуць. Няхай на гэта на іх совесці будзе. Няхай потым маім дзецям в вочы глядзяць. Няхай яны будуць адпавядаць за гэта. Я гэта ведаю. Настане час, калі Канстытуцыя будзе працаваць. Настане час, калі народ асазнае, што ён не проста народзец, а яны грамадзяне сваёй краіны. І яны хочуць, каб законы працавалі. Я ўпэўнена, што карма – дело такое. Пабачыце. Яшчэ дачакаемся. На нашым веку гэта станецца. Так, дзякую. Так, Сергей, нельга маўчаць. Мы крычым. Мы нічога не робім. Мы нікаго не знішчваем, не гвалтуем, не абражаем. Не. Мы толькі просім, каб працавалі законы. Ну то капец. Сорам звяртацца да ўлады, калі ласка, давайте жыць па законах. Дзе такое бачылі? Ну, дзе такое бачылі? Сергей, дарэчы, парваў Канстытуцыю. Я гэта зрабіла, калі закончыла свой інстытут. Калі я атрымала дыплом юрыста, я пайшла першае, што зрабіла, гэта парвала Канстытуцыю і сказала, яна не працуе. Яна не працуе. Для мяне зараз Канстытуцыя гэта брашурка ў кнігарні, не болей. Я яе нават не купляю і новыя рэдакцыі не чытаю, таму што я ведаю, што проста гэта, калі трэба распаліць печку, вось туды можна яе кінуць. На жаль, галоўны дакумент, галоўны закон краіны. Пытаеш, якога... Я хадзіла па чат-рулетцы астанні раз, я вам раскажу. Астанні раз хадзіла, просто ролик мы выдалілі, таму што я там трохі нагаварыла забагата. Мне сказалі, слухай, не трэба так, рызык вялікі. Я размаўляю з прадпрыемцам, разумны, слухайце, кажа мне, чаму у нас так прадпрыемцы дрэнна жывуць? Вось я там абутак прадаю. А суседзі маі, яны кантрольныя знакі не клеюць, яны нейкія там з іншых краін, я не буду нікога зараз абражаць. Яны з іншых краін прывозяць, спакойна сабе працуюць, падаткі не сплачваюць. І вось яны працуюць, а мяне штрафуюць. Я кажу, дык хто павінен у гэтым? Ён кажа, як хто павінен? Ўлада павінна. Я кажу, а ўлада гэта хто? Як? Мы там звярталіся, мы пісалі. Я кажу, ўлада хто? Мне пару фамілій назвалі, я кажу, ку-ку, вы Канстытуцыю бачылі? Улада – гэта грамадзяне краіны. А тыя нанятыя, мы ім зарплатню плацім, проста. Гэта менеджеры ў краіне. Ні больш, ні менш. І я ў яго спытала простое пытанне. Не пападзіцеся, бо паймаю вас у чат-рулетцы, я гэта спытаю. Якога колеру
буклетик, які називається Конституція. Ведаеце, що він зробив? Ён мяне зліў. Цудоўна. Чалавек хоча працаваць па законах, не ведае законы. І не ведае, хто выконвае гэтыя законы. Хто павінен выконваць 3 гілкі ўлады ў Украіне. Спытайце, якія. Украінцы ведаюць, таму што гэта як мантра для них. А мы не ведаем. Мне пачынаюць міліцыянты, якая ж гэта, прыбачце, волка ўлады. Капец. Таму, так, падтрымваем тых, мне зноў бамбіць, прабачце, калі ласка, але так мне не падабаецца. Я хочу дапамагчы, у мяне ёсць, я ж кажу, у мяне ёсць адукацыя, ёсць опыт, я працавала з гэтым, але мяне рукі скованы, ногі скованы, у кандалах сяжу, нічога не могу зрабіць. Таму, калі я чую ідэю, якая працуе, можа спрацаваць, я заўсёды яе пачынаю распаўсюджваць. У нас няма выбару больш, няма, не будзе. У 2020, калі заходзім з вусатым тараканам, все капец. Мантры будзеце спяваць у іншых месцах. Так, згідно Конституції, джерелом і носієм влади є народ. А ті, хто на ключових посадах в державі, це найняті менеджери. Так. Так, Артем. Тому люди, коли ласка, прочинайтеся. Хто не бачив. До речі, я гэты ролики роблю сваім сябрам нагадаць, што я існую, тому што у мяне ўсе сябры, у мяне няма чату, там сябры мае сядзяць. Але я вельмі спадзяюся, што такім чынам, ведаеце, я калі пачынала канал 2 месяцы таму, уже 2 месяцы існуе канал, 40 чалавек было. Зараз амаль 300. Разумееце? Яно ідзе у масы, далей, да людзей даходзіць, яны мяне чуюць. Калі я хаця б аднаго чалавека спасу ад гэтай ардынскай халеры, ну, значыцца, я не просто так з вами размаўляла, і значыцца, вы не просто так посцілі гэты стрымы, і значыцца, вы таксама працавалі са мной побач, і мы спаслі, мы з вами выратавалі адно жыццё, як мінімум. Калі я буду ведаць, што вочы ў чалавека, яны змянілі погляд, а я ведаю такіх людзей, якія змянялі погляд, нават наконт Крыма. Мне моя сяброка, яна была такая просто вось Крым, гэта Расія, і ўсё, ніякіх там, і усялякіх. Мы з ёй размаўлялі амаль паўгады. І зараз спытайце у яе, чый Крым? Выключна украінскі, таму што ён акупаваны, незаконна захоплены, і калі мне кажуць, там аніводнага чалавека не загінула. Гэта брахня, там загінулі хлопцы. Ім стралялі ў спіны. Вы просто прапануйце ім адкрыць YouTube, любую крыніцу, якая інфармацыйная, ну, маламальскі. Там забілі людзей, загінулі людзі. Гэта брахня, што ў Крыму ніхто не пастраждаў. Зараз там над населеннем, якое там засталося, вы паглядзіце, якія пагромы ў Крыму адбываюцца. Хто туды паехаў? Ваенныя, на адпачынак. Яны зараз будуць свае, прабачце, дупы на сонцы грэць. Гэта крымчане? Не. Таму я чакаю, калі Крым павярнецца дадому, і калі гэта здарыцца, я паеду да свайго сябра Артура. Нават калі мяне не чакае, я ўсё роўна да яго паеду, калі прапар Украіны будзе ў Крыму, афіцыйны, юрыдычны, як гэта павінна быць. Де-факто і де-юре. Так, ще ключики. Я раздаю ключы людзям, якія, па-першае, я ведаю, што яны будуць бараніць чат ад усялякіх, тому што я ведаю, я просто бачу Сергея Ціхановскага чат, там просто бомбіць так, што капец. Я ведаю, што ў Шэрага Ката там Пір модерам працуе у яго, ну не працуе, прабачце, не, працуе, гэта праца, карэктна. Пір яму дапамагае, прабачце. Таму я ведаю, што, ну, у мяне не такой, мабыць, спрос на мяне, што тут, ну, спакойна, усе свае. І я надаю яшчэ ключыкі людзям, якія могуць дадаваць інфармацыю. Не трэба ў мяне пытаць, ці трэба дадаваць такую інфармацыю, ці не трэба. Проста яе ў чат і ўсё.
Прабачце. Так, гэта дадаў Павел Северинец у каменты да шэрага кота. Ашалець. Будзем... Юлечка, я неправильно прочитала твое спасыланне. Павел Северинец написал, будзем замежнікаў трэсці, акрамя іх, такой бязмежна тут і цяпер хіба няма каму спыніць. Падтрымваем так, прапанову Павла Северинца і гучна крычым на ўвесь свет. Я у сваіх першых стрымах казала аб тым, што мы не спусцім гэтыя сітуацыі з тармазоў ніколі. Мы будзем гучна замаўляць. Я зараз замаўляю праз украінскія суполкі, праз беларускія суполкі, нарвежскія суполкі, у мяне там ёсць таксама сябры. Як можам, так і крычым пра гэтую сітуацыю. Вось. Што датычыцца віз? Зараз я з імі закончу і пойдзем да наступнай тэмы. Просто поступаюць навіны, прабачце, я яшчэ падглядаю, каб нешта не прапусціць, але я ведаю, што Юлечка мне дапаможа, калі што, але мы так сама моніторым. Я пра што кажу, зараз Еўропа адкрывае мажлівасці вось такія, картку побыту, калі не памыляюся, за 2 гады можна атрымаць. Это паляк. Калі ёсць яшчэ і карані, не трэба чакаць. Што такое, хто будзе выязджаць? Моладзь, разумная моладзь. Гэта навукоўцы, у першую чаргу, людзі, якія ўмеюць працаваць рукамі. І што мы страцім? Хто нас будзе потым на пенсіі карміць? Нагадваю, пенсійны фонд, ён не мае накапительную, я не ведаю, дзе мой Усяслаўчык, накапительная сістэма. Мабыць, так і ёсць. Зараз наших пенсіянераў, яны атрымваюць пенсію з падаткаў. З падаткаў, і у нас існуе унебюджэтны фонд, які збірае з наших прадпрыемцаў гэты, пробачце, хвалюся, ўжо ўсё, з галавы палетала. Фонд збірае не падаткі. Нагадайте мне, что фонд збірае, я забыла. Толькі сёння чытала. Карацей кажучы, фонд, ён транзітная такая арганізацыя, якая... Але у іх там грошай сядае, мне здаецца, тому што яны у такіх будынках сядзяць, што мама моя дорогая. 2-3 паверхі, і ўсе такія просто прыгожыя, і ты думаеш, адкуль у внебюджэты столькі грошаў, дзе яны зарабляюць іх? Ну, просто цікава. Таму я нагадваю, калі выедуць беларусы працаздатныя, пенсіянеры, вы чакаеце, што вас расейцы будуць карміць, паіць? Не-а. Паглядзіце, якія пенсіі ў Расіі. Мне крычаць, там пенсіі. Якія пенсіі? Тыя ж 100, 120, 150 даляраў. Там няма пенсій. Няма. І зарплаты там няма. Москва крычыць, што ў нас все прыгожа, все клёва, дык гэта выключна Москва. Ад'едзьце 100 кіламетраў, мабыць, меней, ад Москвы і пабачыце гэта з дрэва клазеты. І ўсё. Закончылася Расія. Так, Зміцеру носяць перадачы. Я ведаю, што Юля займаецца гэтым пытаннем. Юля, я, на жаль, по передачах, я ведаю, что их можно носить по заявке, потому что у Дмитрия никого нема. Треба написать заявление. Ён сирота, пишется заявление у Орши. Кто у Орши, коли ласка? Знайдите спис. Я просто не ведаю. У кожной ИВС свое, ИЧС, яна там называется белорусской, свои правила, разумеете? Тут может быть один спис, але есть яшчэ ўнутрашнія распорядкі, як яны гэта называюць, якія полностью не адпавядаюць тому, что написано у паперы, у іх свае там забабоны, і трэба, я просто ўсяго гэтага не ведаю, і я не хочу брахаць. Так, вось написали, Лара написала, ИВС у Орши, там адбывает арышт, блогер Шэры Кот.
Орша, Аршанский и Дубровинский район, Орша Энгельса 25, телефон 8 02 16 21 81 20. Додам потом эту информацию под видео. Добрый вечер. Посылку приняли без проблем, 5 килограмм. Вместе со мной передавали коту еще одна женщина с гор. Разом со мной передавала коту еще одна женщина с горок. У яе таксама ўзялі. Міліцыянтка сказала, што яны не прымаюць і не перадаюць увогуле лісты, адкрыткі, паштоўкі ні самі, ні па пошце. І потым не аддаюць. Но на ИСО гэта исправительныя. На ИСО пісаць можна. Но ён же ж не на ИСО, ён на ИВС пакуль. Ну, я нарэшце здаюся, што ён адтуль і выйдзе скора. Я перадавала канверты і папер з ручкай. Спасибо за падтрымку. Хлопцы напісалі, што мяне ўпамянулі ў стрыме. Дзякуй. Пагляджу, калі павярнусь домой. Вам удачы і напору. Дзякуй, вялічэзны дзякуй. Такім чынам, што бачым? Лісты пісаць... Не, лісты трэба ўсё роўна пісаць. Слухайце, закідайце іх лістамі паперам. Ім трэба, яны потым, як замест чарнавікоў, ім трэба. Нехай. Закідаем ІВС па адресу Орша Энгельса 25 лістамі, якія накірованы ў падтрымку Зміцера Козлова. Галоўнае пакуль што рэч, Зміцеру перадаюць лісты, але тыя, дзе няма нічога пра палітыку. Тое ж самае было на ахрэсцінах у Мінску у нас. Пішыце кожны дзень. Гэта самае лепшае, што мы можам зрабіць, і гэта рэальна падтрымлівае за кратамі. Я б яшчэ прапанавала, мабыць, святковыя. Я не ведаю, а мяне будуць сварыцца на мяне будуць за тое, што я, мабыць, шары нейкія паветра пускаю. Не ведаю. Давайте мы зробім вялікі шар з надпісам «Шэры кот, we love you» і запусцім у неба. Я б хацела на гэта паглядзець. Не, гэта не смешна сябе насправді. Змейце, тут... Я хацела распавесці пра Украіну трохі. Таму што там таксама ўсё неспакойна. Мабыць, пару хвілінак я хацела б звярнуцца да украінскай тэматыкі, таму што там сэрца таксама баліць. Кожны дзень я скрин з адресам зрабіў, напишу лісты Зміцеру. Дзякуй, я беларус, дзякуй, сябар. Так, будзем пісаць. І я, дарэчы, здыму, мабыць, відэа, мабыць, зраблю фоткі проста, і мы размясцім. І я таксама прапаную «Страна для жизни», Сергей Тихановский, Беларусь 12 стоп, калі ласка, заходзьце да яго, глядзіце яго, ён прапануе вельмі добрыя рэчы, яны не супярэчаць заканадаўству. Дарэчы, Сергея затрымалі, я глядзела яго стрым. Хто не глядзеў? Зараз, калі цікава, паставьте плюс, я абавязкова распавяду, як Сергея затрымалі. Таму што гэта было у мяне проста з вуха, мне здавалася, што зараз усё паляціць, таму што там такі дысананс атрымваўся. Просто зашквар, капец. І гэта ўсё яшчэ ў прамым этэры. Я там просто арала, калі ласка. Жлобін, не спіце, ратуйце, таму што хлопцы забяруць. У жлобі не ведаем. Так, ведаеце. Ну, вот і добра, што ведаеце. Садова квітка. Вітаю, садова квітка. У мене є квіточка, так само, квіточка вишні, вона живе в Україні. Дуже сяброка моя, Тетяна, вельми цудовна. Плюс, Вольномастер, вітаю. Потрібно 1000. Так, мені треба 100 тисяч підписчиків, але мені сьогодні злетіло знову ОБС. Я не ведаю чому. Пошла пару лет гулять, і вона нормально себе веде. А пішла у стрим, і вона знову бемс, і обрубилась у мене. Не ведаю, що. Юрій Вітань, більше, і я серед них. Джек Талер, великий дякую. Я роблю гэта не заради свайго піару, у мяне іншая мета. Каб я могла распавесці вам, што такое сацыяльнае прадпрымальніцтва, я б з большым задаваленнем рабіла гэта.
Вот поверьте мне, я калі-небудзь, мабыць, зраблю такія эканамічныя стрымчыкі, але зараз сэрца і душа баліць за нашых хлопцаў, за нашых дзяўчын, якія таксама працуюць. Мы іх нават, я не ведаю, гэта не проста валанцёры, гэта не проста праваахаронцы, якія проста рызыкуюць. Рызыкуюць людзі таксама. Мы ўсе пад карандашы. Усе, говорю, ясна, вітаю. Усе на карандашы, усе пра нас ведаюць. Мне кажуць, а што, ну, здымалі цябе, што далей? Ну, цікава рэч, а навошта здымалі? Пытаю. Я нагадваю, яшчэ ні адной фоткі ў Тэлеграм мне не наслалі. Столькі мяне фатаграфавалі у розных месцах, столькі здымалі, і хоць бы адзін. Хоць бы відэо маленечкае, на паўхвілінкі, альбо фотачку, дзе я прыгожая. Ну, маглі б зрабіць. І без кветак заўсёды прыходзіць. Не магу, сэрца баліць. Жах. Я побачыла выпадкова, коли ви зробили відос із зачіскою. Ах, ну, слухайте. Ну, с зачіскою. Зачіскою, ви про це. Слухайте, я його видалила. Тому що мені так... Юлечка, я буду нагадывать про кота, и про Сергея Тихановского, и про Павла Северынца, и Дениса Урбановича. У мяне тут нема аніводнага конкуренту, у мяне тут нема аніводнага чалавека, аб якім бы я не казала, іх усіх зараз трэба бараніць просто. Гучна, заклікаю, калі ласка, хто там можа пісаць лісты, хто можа казаць на камеру, записывайце ролики ў падтрымку. До рэчы, можна флешмоб запусціць? Я сёння запишу ролик у падтрымку наших палітвязняў. Чаму б не? Хэштег трэба прыдумаць. Прапануйце хэштег, буду здымаць ролик, каб іх не пасадзілі, каб не наших палітвязняў, а хлопцаў, якія яшчэ не палітвязні, і я не хачу, каб яны селі. Пір Снайдерскому, вітаю. Ёначка, вітаю, Саніка. Я была з вами, але ў мяне сёння прапанавала свой стрым 1,5 гадзіны ўжо ідзе. Это я 1,5 гадзіны размаўляю з вами. Нічога сабе. А тут конкуренції не має бути. Маємо бути заодно, бо курва люди сидять, даруйте. Так. Тому пропоную зараз. Будемо писати ролики. Треба яшчэ, напэўна, абмеркаваць Сергеем, як ён на гэта глядзіць, тому што мы ж у яго абарону будем писать ролик. А то ён нам потом скажа, нарабілі дзялоў, што не ведаю, что-то цяпер рабіць. На канале Сергея Тихановского нагадываю, калі ласка, кто-нибудь з моих сяброў дадайце з посылання на канал «Страна для жизни». Там у яго у описании знаходзіцца папер. Его трэба подписать и отправить. Мы звяртаемся да ўлады з патрабаваннем паясніць, па-першае, чаму затрымліваюцца наши люди, по-другое, чаму яны затрымліваюцца незаконна, і трэцяе, чаму яны затрыманыя незаконна яшчэ і павінны адсядзець. Дзякую, Юлечка. Вось, супраць, будем пісаць ролики і будем размаўляць. Калі ласка, распаўсюджвайце стрым. Facebook, я ёсць у Фейсбуке, ну там закрытая сторонка, але я стараюсь распаўсюджваць. Facebook, можна, мяне няма ў Аднакласніках, але кідайце туды. Мяне няма ў ВКонтакце, кідайце туды. Мне ўсё роўна. Хто будзе глядзець? Я кажу, нават калі я зраблю добрую справу для аднаго чалавека, для мяне гэта будзе вынік. Калі я пабачу ў вачах, так, добра, ўсё, добра, я зразумеў, бо лайк мне будзе. Я не пайду сёння у чат-рулетку, тому што мяне зноў зляцела ОБС. Таму прабач. Белокр, вітаю. Нешта я давно не бачыла навін таких, прям каб шкварчалі. Давайте павярнуся да украінскіх навін. Я з іх пачала і зноў потом павярнулася да шэрага кота і зноў зараз буду... Я пакуль яшчэ скачу па навінах, я яшчэ не звыкла да камеры, і мне, відаць, у мяне думак мільён у галаве, і кожную трэба агучыць. Украіна визнаў Іран. Дякую. Дякую. Пробачте, я ще чат доглядаю тут паралельно, мабуть, інформацію додадуть цікаву. Хто забув лайк? Вельмі мне падабаецца, як Юна на гэты конт кажа, хто про лайки. Я не памятаю, як яна, але смешна, яна там штосьці дадае.
А, Задиди, Забаби, гэта наши такія прывіталкі. Юра Карпенко, вітаю, дзякуй, што прыйшоў бараніць наш стрым. Украіна, нагадываю, Іран збіў самалёт, які ляцеў кампанія МАУ, гэта міжнародныя авіялініі Украіны, збіў ракетай, і дастатньо доўгі час яны не вызнавалі, што гэта тэракт, што яны збілі самалёт. Яны казалі, што гэта з двигунамі праблемы, потым памылка пілота, потым яшчэ штосьці, карацей кажучы, былі іх там не 2-0, але насправдзе атрымалася, што не 2-0. Вось, і яны вызналі такі тэракт. Але з іх точкі зору гэта не тэракт, а выпадкова сталася. Яны пераблыталі з амерыканскім самалётам альбо з іншым самалётам, тому што там вылеталі самалёты. Але нагадваю, каб Іран дагэтуль за пару дзён, буквально там, мабыць, за 2-3 дня дагэтуль, ён не замовіў, што ён будзе з помсты адносіцца да Украіны, таму што іх падтрымваюць ЗША, я бы, мабыць, у гэтую байку, што выпадкова ракета на аўтапілоце збіла самалёт, дзе ляцела 176 людзей, і ён выпадкова стаўся украінскім. Слухайце, лапшу гэтую вешайце іншым. Просто я ніколі ў жыцці. Трыбунал, Гаага, што там, я не ведаю, з аднаго боку, гэта ж тэрарыстычны акт. У чыстым выглядзе. Для мяне гэта так. Я сваю думку, я багата думак чула, але я прытрымваюсь адной. Гэта тэракт, ён быў спланаваны, яны ведалі, што будзе ляцець гэты самалёт, яны ведалі, калі ён будзе ляцець, як ён будзе ляцець, і ведалі, ракеты адкуль паляцяць, і ведаеце, мне здаецца, што яны спадзяваліся, пакрычаць, кампенсацыі, там, рты пазакрываем, і ўсё. Павінен суд, міжнародны, светавы, таму што там загінулі грамадзяне розных краін. Адпавядайце. Пачаліся масавыя пратэсты. Мы бачым, што у дыктатарскай краіне адбываецца. Іран. Дарэчы, Фархад расказваў, што такое Іран. Я звярнуўся, мабыць, да яго, я яго не буду цытаваць, але з прыводу таго, што я зразумела з яго размовы, вы можаце паглядзець на канале. Фархад Лайф. Новы канал стварыў Фархад. Фархад Лайф. Трэба падпісацца. Вось такі хлопец, разумны, лагічна паслядоўны. Навіны абмярковыя, трохі спецыфічныя, так, дапускаю, але яно таго коштуе. Такім чынам, Фархад распавядаў свайго часу, што калі адбываюцца масавыя пратэсты, там няма разынавых куль. Не. Там звычайныя кулі, і людзей не проста пужаюць, а іх убіваюць. Калі хавалі Сулеймані, загінула 50, мабыць, больш. Не буду зараз хлусню казаць. Больш за 50 чалавек, скажем так. Загінула больш за 50 чалавек. Траур па Сулеймані, па загінутых няма. Гэта ж не людзі, гэта ж сорам. І іх не проста б'юць, іх не проста там гасяць праз гэтыя вадамёты і іншыя, як у цывільных краінах. Не, іх убіваюць. І самае страшэннае, калі трэба забраць цела з вуліцы, выставляюць рахунак, колькі куль было на гэтага чалавека затрачана. Кампенсуйце кошт куль і забірайце свайго дамоў. І ўсё. Вось так адносяцца іранцы да сваіх грамадзян. Я бачыла гэтага, прабачце, дыктатара, які біў сабе па твары за тое, што Сулеймані не загінуў, яго ўбілі. Ён хворы чалавек. Проста. Гэта хворы чалавек. І зараз пратэсты, і зараз я чытаю, што ў Іране адбываецца, там людзей проста убіваюць.
Вось вам у чыстым выглядзе дыктатура, дзе ўсё куплена, кожная... Напишите мне, калі ласка, як на беларускай, не, я сама пагляджу. Там все куплена. І, разумееце, яно так побач са мной, я вось гляджу на Іран, просто дно. Але мне здаецца, што ёсць яшчэ такое меркаванне, што могуць пастучаць. Мне здаецца чамусьці. Таму што я ведаю, па іншых гісторыях няма ліміту без чалавечнай фантазіі. У навукоўцаў ёсць ліміт. Яны у якой-то момент, у якой-то крапке застываюць і далей ісці не могуць. То, што адносіцца да агрэсіі, там кропкі няма. Просто няма. Ты здзівуешся, што кожны раз ты ўсё новыя узнаеш, і просто, як кажуць мои сябры украінцы, на галаву не налазіць. Вось, таму Іран. Фільм «Чекіст» паглядзі. Білокор, разумееце, мне вельмі цяжка глядзець мастацкія фільмы. Я вам могу распавесці, кого я гляджу. Я обожаю Ніла дегріса Тайсона. Я обожаю Стівена Хокінга. Просто. Я некалькі разоў пераглядала іх фільмы. Не про іх, а іх фільмы. Разумеете, и Universe — это то, что стосуется Вселенной. Першая серия я глядела еще у перакладзе. Зараз Universe я гляжу уже у оригинале, потому что я ведаю, про что ідзе мова. И мне вельмі цяжка глядзець. Вячеслав 109. А Беларусь взагалі казка? Ну, Вячеслав, як вы рахуеце? Люди вышли. Ну, ось вам прыклад. Ну, просты такі. Што бы вы зрабілі, каб пабачылі, ідзе чалавек, у яго на плячах сумка, я не памятаю, Усіслав мяне ўчыў, вы зразумееце, рюкзак нясе. У руках у яго вось такая, трынога ідзе, на трыноге стаіць фотоапарат, да фотоапарата падключаны тэлефон, нешта ён яшчэ ў руках там трымае паралельна з гэтым, на плячах у яго сцяг, і вось ён проста ідзе і каментуе тое, што ён бачыць. Ён ні да каго не чапляецца. Ён дазваляе сабе падысці да каго-небудзь, проста паразмаўляць. І гэты чалавек, ён сядзеў у лістападзе 15 сотняў, ён сядзеў у снежні 15 сотняў, ён зараз адбывае тэрмін 15 сотняў, і яшчэ 60 без яго удзелу яму суд дадаў. І яшчэ адзін суд будзе адбывацца, які таксама хутчэй за ўсё дадасць яшчэ сотні яму. Гэта казка? Ну, калі гэта казка, так, мабыць, гэта казка. Але я так не рахую. І, на жаль, як чалавек з юрыдычнай адукацыяй, мне вельмі цяжка дапамагаць, таму, чаму мяне вучылі ў інстытуце, і тую работу, якую я захішчала ў інстытуце. Разумееце, гэта дзве розныя паралелі увогуле. Тое, што я казала, трэба рабіць, яно тут не працуе. Просто. Канстытуцыя не працуе. Калі ў краіне не працуе канстытуцыя, гэта галоўны закон у краіне. Гэта першы закон, ад якога трэба адштоўхвацца. Вы ж часта чуеце, неканстытуцыйны закон прыняты, у Канстытуцыйны суд ідзем разбірацца. Разумееце? А у нас канстытуцыі няма проста, яна не працуе. Кажуць, можна хадзіць на плошчу, кажуць, можна бараніць сваю краіну. Трэба рабіць гэта. Мяне Канстытуцыя забавязвае выходзіць і казаць, я супраць таго, каб суверэнітэт маёй краіны паштоўхаўся. Я павінна, як грамадзянін, выходзіць, і мяне за гэта садзяць. Ну, мяне не, мяне не садзілі ані разу. Але могуць пасадзіць. Сергей Ціхановскі адсядзеў 15 сотняў за тое, што ён выйшаў і здымаў. Ён увогуле нічога не рабіў. У яго нават сцяга не было, таму што ён быў абвешчаны таксама апаратурай.
15 сотняў адсядзеў. Павел Северынец збіраў на плошчы людзей, заклікаў за незалежнасць, за свой суверэнітэт. 15 сотняў адсядзеў, яшчэ 15 дадалі. Дзяніс Урбанович, малады фронт, лідар маладога фронту, Павел Северынец БХД. 15 сотняў адсядзеў за тое, што ён абараняў канстытуцыйнае права сваёй краіны. Калі вам гэта ўсё на галаву налазіць, мне не налазіць, тому што я не разумею. А як мне абараняць мою краіну? Як мне абараняць незалежнасць, калі мяне канстытуцыйна наказваюць за гэта? Супраць канстытуцыі. Ну як? Вы ведаеце? Я не ведаю як. Просто у мяне няма адпаведзі на гэтае пытанне. І ўсё. Ці далёка мы ад Ірана? Мне здаецца, не вельмі. Таму што зараз пасадкі. Гэта лайт-варыянт нас пакараць. Лайт-варыянт. Але я ведаю, што ёсць яшчэ і... Я просто не хочу об этом нават думаць. Давайте я з вами трохі паразмаўляю, таму што мяне бомбіць сёння капітальна. Добра, што я ў рулетку не іду, бо я, напэўна, там не ведаю, што з імі зрабіла. Мне бы, наверное, сёння было сорамна за сябе, напэўна. Так было у нас цыска Нямецчыне, калі сваякам выстаўлялі кошт за кулі або Я не ведала, вы разумееце? Мне шок быў, калі ён гэта сказаў. Каб цела дзіцяці забраць, маці павінна аплаціць кулі. Гэта як? Слухайте, Илон Маск, Hyperloop, Tesla, Dragon Age скоро полетить. Яны уже плануюць, калі яны на Марс летять. 2024 миссия на Луну полететь. За кули платят, каб тело забрать. Трындец просто. Загниваючая Европа. Я разумею. Лететь на Марс. Це відчувається в Білорусі не так, як в Україні, хоча... Ні, В'ячеслав, не так, як в Україні. Не так. У нас усі мітинги, я, мабуть, розповідала, я не пам'ятаю, 6 кастричника на площі партія Миколая Статкевича спалила, ну, не йшли на вибори, спалили усі... Ну, такие были свидетельства про то, что идут у мясцовые советы депутатов, ну, кандидаты, скажем так, спалили. Але заставаліся люди, які гэтага не зрабілі, ну, яны не адмовіліся. І у тым ліку шэры кот. Яны сказали, мы будем ісці до останняга. У нас вельмі багата людзей паздымалі. Не допустили до выборов. Просто оппозиции не вошли ни один человек, а ни один. Хотя замовлялося вельмі багато людей. Алена Толстая так само там была. Яна так само шла у кандидат у депутаты. Яна так само свое посвящение сама перед нами, з нами. Мы были на площади Воли, нынешняя называется площадь Свободы. Яна так само знішчыла свое свидетельство. Она сказала, я в этом цирку не буду прымаць удзел. Гэта сорамна. Я не буду казаць раён. Тут з танцаўшчыцай мы павінны былі, прабачце, нашыя, хто калі пагодзіліся ісці на выбары гэтыя дэпутаты, кандыдаты ў дэпутаты нашыя, і не спалілі свае свядоцтва. У нас канкурэнтка была маленькая танцаўшчыца, якую танцаваў балерун. И как я выставляла свою кандидатуру, и я ее програла. Что бы вы мне подумали, пробачьте? Ну что вы мне сказали, Лена? А Лена, кому ты програла, боже? Это ж какая-то Лена повинна быть, как програть вот этому. А и она вышла, и она депутат. С кем там размовлять? Ці далеко от Ирана, вельмі, мне здаецца, близко. Вельмі близко. И это страшно. Тому я записываю гэтыя ролики. Я вельмі спадзяюся, что яны дойдуць. Мабыць, дзяўчынкі будуць глядзець. Мабыць, хлопчыкі, я не ведаю. Але я вельмі спадзяюся, што я працую не проста так. І ёсць фідбэк. Я яго бачу. Няхай ён невялічкі. Ён мой. Я бачу. У мяне няма чату, у мяне ёсць сябры, якія са мной тут зараз абмяркоўваюць падзеі. Белакурскі цифр не напишу тут. Зараз я пагляджу, мабыць.
Ну, ось я гляжу чат зараз. Так, до сяброў. До моих сяброў. Ну, я, мабыць, да сяброў. Зараз я скончу гэтую тэму, тому што я зноў буду скакаць з тым на тэму. SpaceX. Артем, я ведаю, што ты таксама завернуты на гэтай тэме. Гэта клёвая тэма. Давайте пойдзем у пазітыў, тому што мяне, ну, насправді, аднавін бомбіць, і ад тых, якія зараз зноў ідуць, таксама бомбіць, таму робім тое, што робім, і пішам лісты, запісуем ролікі, і крычым гучна. Дзякую. Так. Чатам трэба жыць, як кажа Димон, але сябрамі я трохі перараблю гэтую фармуліроўку, Димон, прабач. Прям каб точна, Сергей, зараз дадам. Точна, яму дадалі. Зараз скажу. Ён зараз сядзіць трэці тэрмін, 2 тэрміны яму дадалі ўжо. Зараз я павярнуся да навін і скажу точна, каб вам не збрахаць. Що я только што рахавала. Зараз я павярнусь да навін. Так, гэта піша Еўрапейская Беларусь. Буду на русском вам читать. Сегодня впервые с момента задержания Дмитрия Козлова с ним удалось встретиться адвокату. Она подтвердила, что активист получил еще 15 суток ареста уже за участие в акции 8 декабря и сообщила, что его ждет еще 30 суток ареста согласно постановлениям судов, прошедших уже во время отбывания наказания. За какие именно правонарушения они вынесены, пока неизвестно. Кроме того, 27 января Дмитрия ждет еще один административный процесс. Таким чином, зараз ён адбывае 15 сотняў, потым яшчэ 30 сотняў. Гэта будзе пасля таго, як зараз. І сёння я бачыла, Павел Северин спісаў, што 60 сотняў нарахавалі за ўсе суды. Юля мне піша зараз. Юля піша. Так, двойчы асуджаны на 15 суток. 13 студзеня быў яшчэ адзін суд у Оршы, куды кота вывезли з ІВС, зноў 15 суток. І такім чынам усяго 4 пастановы по 15 суток за удзел у акцыях у Менску і заклікі ў сацыяльных сетках. Ад 25 снежня на акцыю 29 снежня і яшчэ на 27 студзеня павестку ў суд Ленінскага района Мінска. На суды кота вывозят з ІВС. Кот сказал, каб чакалі на волі не хутка, на майскія празднікі. Прасіў перадаць канверты, аднаразовыя станкі і сшытак з асадкай, каб пісаць. Усяго у кота 6 жывых протаколаў. Абскаржваць рашэнне кот не плануе. Удзел у мірных сходах на суде прызнае. Распаўсюдзьце інфармацыю, важнай для грамадзянства ў сацыяльных сетках таксама прызнаецца. Я распаўсюджу потым па сваіх тэлеграм-каналах, калі ласка, далучайцеся. Сергей, 6 жывых протаколаў. Я так разумею, што 6 жывых протаколаў зараз ён адбывае. Так, другі, потому што ён снежні, з 26 снежня ён адбывае тэрмін. Зараз 2, потым яшчэ. Что-то напутали они. Если я приеду к 24-му, они его не выпустят, то кажется... Читаю. Что-то напутали они. Если я приеду к 24-му, и они его не выпустят, я у каждого там судьи возьму интервью и покажу, где они живут в Орше. Пусть прекратят этот позор. За независимость посадили сироту. Так, Сергей, я пропоную, увогуле, я сегодня буду сидеть... Я бачила фамілії суддів, які додавали арешт Северинцу і Денису Урбановичу. Треба просто собрать інформацію. Я хочу пофамільно озвучить, які судді, тому що там суддя є одна, яка виносила кілька рішень. Просто вельми багато судов відбувалось. За 2 дні більше за 70 судов у Снежні,
І у снежні больш за 30 судоў, і зараз больш за 70 судоў. Я просто не паспяваю абрабляць інфармацыю. Калі ёсць чалавек, калі ласка, я ведаю, што у нас тут ёсць людзі, якія збіраюць інфармацыю, фаміліі суддзяў. Нават зараз мне можаце напісаць, я агучу, няма пытанняў. Я ў Сергея чула, але я не запамятала, у мяне, на жаль, не было дзе запісаць. Зараз агучым, няхай ведаюць сваіх герояў у краіне, якія праблемы. Яны ж не баяцца выносіць такія рашэнні. Чаго ім хавацца? Яны ж закон выконваюць. Калі выконваюць закон вось такім чынам, ну, тады трэба ведаць, хто выконвае такія законы. Чаму не? Можаце напісаць мне. Так, у шэрага кота мы пастаянна кажам, і Анатоль Сайгон кажа, што ён вельмі адносіцца. Мне зараз Сайгона вельмі жалка. Я на яго гляджу, ён просто за гэтага... Так, Юлія, калі не складана, паглядзі, калі ласка, 9 снежня суды 27 снежня, здаецца, адбываліся. Я просто не хочу павяртацца ў свой тэлеграм, там у мяне ўсё забіта. Паглядзі, калі ласка, ёсць інфармацыя, там, дзе вы за гэтыя велічэзныя суды, у студзені, 9 числа, 9-10 число, там ёсць пафамільныя спіскі. 100%. Я іх бачыла, і я у астатнім стрыме хацела зачытаць, але ў мяне не было часу. Юлія, напэўна, не шукай. Не шукай, я знайшла. Сябры, калі ёсць у вас час трохі паслухаць, я зачытаю. Адзіны час, я не ведаю, зараз я скажу, калі гэта... 9 студзеня, суд. – 9 студзеня, Максим Урбанович, штраф 2700 рублей, 2 прысуды. Суддя Валерий Есман и Татьяна Аковитая. Валерий Есман и Татьяна Аковитая. Миколай Козлов. Буду читать только фамилии суддей. Судьи Иван Костян и Алена Живица. Андрей Храньков. Судьи Валерий Есман и Татьяна Аковитая. Виталь Трегубов. Судьи Алена Живица и Няброская. Алена Янушковская, я, до речі, читала сьогодні, напевно, її пости. Алена Янушковская, пробачте. Судді Валерий Єсман і Юлія Густир. Тетяна Северинец. Суди проходили у Витебську, інформації по судді нема. Коли знайдете, коли ласка. Так, у чаті покуль не бачу. Так, Андрей Шаренда, суддя Юлія Густир. Валерий Бычковский, судья Вольга Лаурунович. Алена Толстая, судья Иван Костян. Сергей Спарыш, судья Александр Руденко. Яуген Батура, судья Юлия Густыр. Алексей Сюдак, судья Юлия Густыр. Юрий Татур, судья Юлия Густыр. Олесь Мурачкин, судья Анатолий Борисенок. Игорь Краученко, судья Максим Поляков. Борис Аникеев, судья Алексей Кисляк. Наталья Ладутько, судья Юлия Шут. Ганна Шапутько, судья Юлия Шут. Это уже 10 студия, это что отбывается. Я просто гляжу судьи кто. Борис Дубровский, судья Алексей Кисляк. Галина Жуковская, судья Александр Руденко. Соловьев, судья Няброская. Игорь Борисов, судья Наталья Дядкова. Ну, першая ось незнайомая. Вось, сябры. Я вам зачитала, ну, та інформація, яка у мяне была. Тут так само ёсць спіс штрафаў, якія надавалі. Ну, мы увогуле, вясна уже дадала інфармацыю, што гэта больш за 30 000 доляраў. І я ведаю, што яны зараз уже сабралі больш за две страціны штрафаў. І таксама вясна запустила, Юля, вы ведаеце гэта, калі ласка, размясціце яшчэ пост, вясна запустила за гэтымі, пробачце, бегаю,
свежий ветер і вясна збіраюць таксама кошты на штрафы. Ёсць інфармацыя, калі... Артем, так, воно буде працювати. Розумієш, треба не з виниками боротися, а з криницями, з яких, розумієте, це треба корані вже просто копати. Тут виники, то, що ми штрафи оплачуємо, насправді ми нікому не допомагаємо. Морально допомагаємо, фінансово допомагаємо, але це проблему не вирішує. Пропоную озвучувати судді, мабуть, сьогодні запишу роличок, скажу «не дякую» судді одной. До речі, давайте запишемо ролик «не дякую». І все. Мені здається, це цікава ідея, треба пропонувати. Я не закликаю нікого ні до чого. Ви самі рішаєте, що ви робите і як ви це робите. Так, амаль 2 години, слухайте, з вами розмовляю, трошки розповіла. Завтра, коли у мене не атрымаецца стрим про ОБС о 10 годині, коли ласка, у 10:15 100% я буду у прямому ефірі. Будемо обмірковувати події Білорусі і України. Назбираю знову інформацію. Я хотіла сьогодні коротенькі, але завсюди коротенькі на полгодинки розтягнувся на 2 годинки. Написать лист шерому коту, нагадываю, Орша, 21, 10:30 індекс, у вулиці Енгельса, 19:25. Закидаем з мітера листами. Коли ласка. Я ведаю, що коли Павел Северинець вийшов, йому віддали всі наші листи. Ну, я сподіваюся, що всі наші листи. І тому він вельми казав велике дякую. Тому будемо надсилати. Все, давайте я вас отпускаю, потому что мне вельми приємно, я же разумею, вы со мной сидите. Это не я с вами сижу. Это вы со мной, потому что вы моя криничка, яка буде розповсюджувати інформацію. Канал Сергія Тихановського. Страна для жизни. Коли ласка. Додам потім описання. Підписуємося, пропонуємо сябрам усі події Білорусі. Там у його і про корову, там у його і про наш завод Вонючку, який по ночах працює. Там усё у Сергія Тихановського респект блогеру, який не боїться ось такі робити речі. Нарешті, мені здається, це один з перших таких ось наших блогерів, яких треба боронити. Як із Мітера, який здимає те, що відбувається насправді, а не те, що нарізками показують по телеку, якого у мене немає. І мене це вельми ратує. Тому пропоную всім вибросити телевізори і глядіти тільки розумних людей. Віримо, можемо, переможемо. Живі Білорусь, слава Україні і до зустрічі завтра. Я вас люблю. Дякую, що були зі мною.